Зробім Architect смела падазрона нізкія прыбыткі. Гэта, як заявілі ў дэпартаменце фінансавых расследаванняў КДК ў сюжэце СТВ і прыцягнула ўвагу органаў. Чтобы не оставлять следов, должностные лица общества лично договаривались с заказчиками услуг о проведении оплат как наличными денежными средствами, так и с использованием криптовалюты. При этом кошельки создавались фигурантами на биржах, которые официально не зарегистрированы в Республике Беларусь. Нізкімі паводле ДФР былі і заробкі працаўнікоў бюро, бо істотную частку аплаты яны быццам бы атрымлівалі без адлюстравання ў бухгалтарскім уліку. Затрыманні ў офісу «Зробім Architects» прайшлі 9 і 10 красавіка. Большасць з 50 затрыманых адпусцілі, а вось сузаснавальнік студыі Андрэй Макоўскі, Андрусь Бездар, цяпер пад следствам. Пры гэтым адпрэчваецца палітычны пераслед Макоўскага, на які раней намякаў набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал. Макоўскі звяртаў увагу ў Трэц, што ў кампанію прыйшоў ліст з загадам наняць у штат ідэолага, ды дзівіўся, што гэткае патрабаванне выставілі прыватнай кампаніі. У сюжэце прапагандыстаў Андрэй Макоўскі, які цяпер пад следствам, заклікаў бізнес быць асцярожным. Хочется, наверное, держать уровень дохода, повышать уровень дохода и так далее, но никогда не думаешь об обратной стороне этого вопроса. Другі сузаснавальнік «Зробім Architects» Алексей Караблёў жыве ў ЗША. Сілавікі пагражаюць дабрацца і да яго. Нягледзячы на прэтэнзіі з боку дзяржавы, «Зробім Architects» працягвае працу. Пры гэтым у КДК папярэдзілі, што пад пільную ўвагу цяпер і іншыя праектныя арганізацыі, да якіх ёсць пытанні наконт падаткаў. Гаспадарства, у нашай студыі з'явіўся госць Александр Кнырович, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на нашым тэлеканале. Добрый вечар. Добрый вечер. Гаспадар Александр, гісторыя з архітэктурнай студыі «Зробім Architects». На вашу думку, што за ёй хаваецца і як можа далей развівацца сітуацыя? Ну, знешнім разумеем, што гэта выглядае як наезд на бізнес за аднаго поста ў сацыяльнай сеткі. Ну, і калі вы пачытаеце сам гэты пост, то там не было нічога такога незвычайнага, ён нікога не абражаў, проста здзівіўся таго, што яму прымусова патрабуюць і ідэолага у штаце. І гэта, канешне, выглядае зараз як помста, ніякіх іншых падстаў думаць аб тым, што гэта нешта іншае няма. Тыя прэтэнзіі, якія былі агучаны, тое, што як быццам такая буйная кампанія атрымлівала і выручку, і плаціла сваім супрацоўнікам у канверце, магчыма, гэта так, але трэба паглядзець далей, што будзе разгортвацца. Чаму? Таму што, ведаеце, мы жывём у 26-м годзе, у 21 стагоддзі, а такія схемы на такія буйныя сумы яны былі папулярны гадоў 20 таму. Зараз у бізнесе ў Беларусі ніхто так не робіць, і таму далей магчыма развіццё падзе ў двух напрамках. Першы напрамак, гэта прадпрыемства заплоціць столькі, сколькі яму налічылі, кажуць пра нейкія там страту 5 мільёнаў рублёў. Я спадзяюся, што для прадпрыемства гэта пад'ёмная сума, што яны змогуць гэта заплаціць. І ну, той чалавек, які зараз знаходіцца за кратамі ў СІЗА, выйдзе праз 4-6 месяцаў на волю, атрымае нейкі такі лёгкі прысуд і будзе працаваць далей. Гэта адно развіццё падзей. Магчыма, іншае развіццё падзей, ведаеце, у 17-м годзе, калі быў прыняты дэкрэт аб паляпшэнні ўмоў для прадпрымальніцтва, там было напісана, што за такія злачынствы не трэба садзіць за краты в СІЗА, але далей сітуацыя разгортвалася ў адваротны бок. Былі патрабавання, былі ўзмоцнены, і таму зараз, калі была мая справа, максімум можна было атрымаць 7 гадоў, то зараз такія крымінальныя артыкулы можна атрымаць і 10 гадоў. І мы пабачым, што будзе з гэтым, наколькі я разумею, судазнавальнікам, кіраўніком гэтага прадпрыемства, ці будзе яго сапраўдны прысуд, ці абыдзецца, такой, ведаеце, лёгка абыдзецца. Лёгка гэтым выпадзе гэта грошы, мінус, і некалькі месяцаў СІЗА. Ці можа быць яшчэ гэта такая дэманстрацыя усім у Беларусі пра тое, што ўвесь бізнес, незалежна ад таго, інкарпараваны ён у сям'ю Лукашэнкі, інкарпараваны там з нейкімі дзяржаўнымі структурамі, прыватны, зусім прыватны і так далей, ён увесь павінен быць падкантрольны рэжыму Лукашэнкі. Ну, гэта такая вот паказальнае вот это пакаранне. Гэта паказальнае пакаранне менавіта ў сэнсе не ўступайце ў нейкія любыя палітычныя спрэчкі, а не згода з ідэолагам у штаце, гэта палітычная спрэчка,
любые палітычныя спрэчкі з рэжымам, з прапагандыстамі. Сядзіце ціхонька, рабіце сваю працу, зарабляйце грошы, пакуль мы вам дазваляем. Ці магчыма такі бізнес зрабіць бізнесам сям'і ці бізнесам некага алігарха побач? Нет, немагчыма. Чаму? Таму што гэта не бізнес, які можна манапалізаваць. Гэта бізнес B2B, і калі дзяржава прыбярэ сябе гэтую студыю, то заўтра яго не будзе ніводнага замоўцы, і не будзе ніводнага супрацоўніка. Мы разумеем, што гэта інтэлектуальна развітыя людзі, гэта архітэктары, канструктары, іншыя людзі. Яны не будуць працаваць на дзяржаву не ў сэнсе, што яны будуць адказваць, а сэнсе, што будуць зусім іншыя умовы. Таму я бы не прадказваў, што гэта менавіта такі аджым ці ціск на бізнес, каб яго забраць. Мне падаецца, што гэта ўсё ж такі справы ў палітыкі і ў ідэалогіі. Святар Александр, я таксама папрашу аднесціся да словаў, якія Андрэй Макоўскі ў сюжэце СТВ сказаў. Нягледзячы на тое, што мы маем толькі абвінавачванне з боку ДФР, мы маем ужо як бы чалавека, які ў гэтым сюжэце фактычна прызнае віну, што як бы абсалютна супярэчыць логіцы, па якой маюць развівацца такія падзеі. Тым не менш, ён сказаў пра тое, што падаткі на самой справе ў Беларусі не такія высокія ў параўнанні з еўрапейскімі краінамі, і іх проста трэба плаціць. Я прашу аднесціся да параўнання падаткаў. Мы бачым чалавека, які знаходзіцца ў закладніках, і ў яго шлях ці сядзець 10 гадоў, ці выйсці заўтра. Таму мы разумеем, што ўсё, што ён кажа, будзе праз гэтую прызму. Калі мы кажам пра падаткі, сапраўды ў Беларусі падаткі амаль такія ж самыя, як у Літве ці у Польшы. Нічым Беларусь не выдзяляецца на гэтым узроўні. У нас падатак на прыбытак там каля 20%, у Польшы ён 19%. У нас на падатак на даходы там асабістыя колькі 15%, у Польшы ён некалькі градацый, і ёсць зварот гэтага падатка з бюджэту. Таму няма ніякага такога, ведаеце, лепшага становішча для бізнесу ў падатках у Беларусі. Але у параўнанні з Польшай ці Літвой не існуе ў краіне настолькі шмат нейкіх льготных магчымасцей і шмат такой падтрымкі, якой ёсць у еўрапейскім звязе. Таму я бы не ставіўся да яго слоў усур'ёз. Ён робіць тое, што патрэбна рабіць у яго становішчы, но, канешне, беларускія падаткі не з'яўляюцца нейкімі ільготнымі, як у ОАЭ ці нейкіх іншых краін, дзе сапраўды існуюць сапраўды ільготныя рэжымы. Ад сітуацыі фінансавай канкрэтнай студыі пяройдзем да фінансавага забеспячэння агулам. Сёння маем такую інфармацыю. Белстат кажа, у Беларусі цяпер самая нізкая доля малазабяспечаных за ўсю гісторыю назіранняў. Інна Медведзева, якая ўзначальвае нацыянальны статыстычны камітэт, кажа, як змаглі гэтага дамагчыся. Называе нівеляванне ўплыву інфляцыі, гэта рэгуляванне цэнаў, гэта нізкія альбо стрымліванне плацяжоў, памеру плацяжоў за камунальныя паслугі, таксама за транспарт, за паслугі транспарту, і таксама палітыка апераджальнага росту даходаў насельніцтва. Я віншую, яна схлусіла. Яна наўпрост схлусіла. Чаму? Таму што сапраўды лічба абсалютнай беднасці ў Беларусі, яна малая зараз 3%, але ў іншых краінах ніхто зараз ужо так не лічыць. Гэты паказнік не лічыцца. Лічыць колькасць грамадзян, якія жывуць менш за 60% медыяннага заробка. Гэта больш складаны паказнік, але які значна больш сведчыць аб тым, у якім сапраўды становішча. Таму што вось гэтая 3% гэта колькасць людзей, якія маюць даход меней за 150 еўра у месяц. Калі вы запытаецеся ў Літве ці Польшы, понятна, зразумела, што розныя кошты, колькі людзей у Літве ці Польшы мае заробак не 150 еўра, а, напрыклад, 250 еўра, гэта будзе параўнальна. Вы будзеце вельмі здзіўлены, таму што той, хто працуе ці атрымлівае нейкія выплаты, значна больш мае адразу. Таму Медведзева карыстаецца савецкімі падыходамі, якія не карыстаюцца ў Літве ці Польшы. Гэта па-першае. Па-другое, мы ведаем, што інфляцыя ў Беларусі зараз у 3-4 разы па прадуктах харчавання, мы казалі аб гэтым у студыі, вышэйшая за Польшу ці Літву. У нас вялікая інфляцыя. Тое, што яна кажа, што дзяржава неяк падтрымлівае, мы разумеем, што кіраванне коштамі прывяло для буйных
праблему. Ну і, канешне, калі яна кажа пра нейкія паслугі ЖКХ, то звярніце ўвагу на яе словы. Яна кажа, што беларусы трацяць не больш за 10% на паслугі ЖКГ. І гэта некае дасягненне дзяржавы. Але Польша, паляк траціць 6%. Беларусь у пераліку траціць у 1,5 раза больш на паслугі ЖКГ. І калі вы паглядзіце, напрыклад, на складнікі тое, што выдаткоўваюць беларусы на ежу, 39%. І гэта лічба не змяняецца апошнія 10 гадоў. У Польшы і Літве гэта лічба меней за 20%. І далей, калі разбіраць кожны паказнік, ну тая самая цана на транспарт у параўнанні з заробкамі ў Беларусі будзе ў 2-3 разы вышэйшая за польскую. Таму гэта чыноўніца хлусіць наўмысна і маніпулюе лічбамі, якія ў ёй ёсць. Гэта сапраўдны статыстычны камітэт, але ўсе гэтыя захады не прыводзяць да выніку. Вось гэты захад стрымлівання інфляцыі не прывёў да стрымлівання інфляцыі. Таму яна, ну, вось такая чыноўнік на сваім месцы, які падманвае насельніцтва, але ў яе такая праца. Александр, ну, пры ўсім гэтым, калі яны хваляцца, яны гавораць, што ўсё вельмі файна, і яны хваляцца вось гэтымі захадамі, якія насамрэч дрэнна адбіваюцца на дабрабыце беларусаў, а яны іх нахвалююць. Ці можам мы тады рабіць і прагнозы пра тое, што, ну, калі хваляць гэта, то гэта будзе і працягвацца далей. І рэгуляванне цэнаў, і вось усё астатняе. Ну, я звярнуў увагу на апошнія паказнікі. Той крызіс, які мы прагназавалі, у тым ліку ў гэтай студыі, у праграме «Атмасфера», ён зараз набірае моц. У гэтым квартале, у першым квартале у нас ёсць уже паказнікі падзення ВУП мінус 0,4%. Гэта падзенне. Я нагадаю, што мы планавалі рост на ўзроўні іншых краін 2,8. Мы бачым падзенне прамысловасці, мы бачым, як спыніліся заробкі. І ў нас ёсць шмат падстаў, каб казаць, што краіне патрэбна эканамічная перабудова. Але тое, што заўважылі слушна, тое, аб чым кажуць чыноўнікі, яны заплюшчваюць вочы і кажуць, што не, у нас все вельмі добра. І гэты ўзровень, які ёсць, гэта ўсё максімум, які можа быць у беларусаў. Я хацеў звярнуцца да беларусаў. Не, гэта хлусня. Яны працуюць над тым, каб у вас было, ну, дабрабыт быў у 2 разы меншы, чым у суседзей, і іх гэта задавальняе. Ну, зразумела, чаму? Таму што бедным насельніцтвам вельмі лёгка кіраваць і вось так падманваць, як падманваюць Медведзева і іншыя чыноўнікі. Падманваюць, кажуць, што цяпер хорошо, а будзе яшчэ лепей. І Міністэрства фінансаў кажа пра тое, што 27-й год будзе запланаваны без дэфіцыта, а 28-й нават будзе прафіцытным. Адкуль такія аптымістычныя планы і што насамрэч трэба чакаць? Ну, я бы вельмі жадаў пабыць у ролі чалавека, які пытаецца ў іх, а як вы гэта робіце? Чаму? Таму што, ведаеце, у нас быў запланаваны дэфіцыт на гэты год амаль 1,5 мільярда. Ён нармальны, ён такі, як у еўрапейскіх краінах, каля 2%, але гэта дэфіцыт. І ён быў запланаваны пры ўліку таго, што быў запланаваны эканамічны рост. Зараз мы бачым, як ідзе стагнацыя, ідзе падзенне. І я ўпэўнены, што Міністэрства фінансаў не заўважае наўмысна гэтае падзенне і робіць свае планы тыя, якія былі, ведаеце, закіданы на 5-годку. Але зараз развіваюцца вельмі іншыя, зусім іншыя падзеі. Мы бачым, які крызіс у Расіі. І таму ўсе гэтыя абяцанкі аб тым, што у нас будзе бездэфіцытны ці прафіцытны бюджэт, яны не базуюцца ўвогуле ні на чым. Гэта лічбы ўзятыя, вось, ну, ведаеце, адкулькі зверху, не датычацца сапраўднага становішча, таму і ставіцца да іх надо як да нейкіх пражэктаў і не больш за тое. Мне прыгадваецца, Галоўчынка, здаецца, неяк, не ведаю, ці прагаварыўся, ці што, ён сказаў пра тое, што ўсе нашы вось гэтыя планы, прагнозы там, это яны не абавязкова павінны грунтавацца на нейкіх рэальных лічбах і фактах. Это могуць быць проста як нашы пажаданні. Ну, калі так ставіцца да эканамічных разлікаў і так ставіцца да асабістага гаманца, у меня ёсць пажаданне зарабляць, не ведаю, 1 мільён, а я зарабляю $700, то гэта добра для чалавека, які распавядае казкі сваім дзецям, але гэта вельмі дрэнна для чалавека, які адпавядае за эканоміку. Згодны цалкам. Таксама, калі мы кажам, што все хорошо, то пытанне да яшчэ адных лічбаў ад статыстаў пра тое, колькі беларусы перавялі грошай за мяжу і колькі атрымалі. І зноў жа сітуацыя такая, што атрымалі 40 мільёнаў з паловай, а перавялі 26 з паловай.
Ці гэта сапраўды для іх нармальны паказнік, калі яны кажуць, што з эканомікай парадак, але чамусьці грошы прыходзяць у Беларусь? Ну, ведаеце, грошы прыходзяць в Беларусь уже некалькі гадоў, і гэта вельмі цікавая з'ява, таму што гэта такая малдавізацыя Беларусі, але малдавізацыя, якая была раней. Мы ведалі, што Малдова была вельмі беднай краінай, зараз ужо не так, і шмат людзей працавалі за межамі Малдовы і пераводзілі грошы ў Малдову. Я зараз амаль не сказаў у Беларусь. Вось. І зараз мы назіраем тое ж самае. Складнікі тут такія. Шмат людзей выехалі і дапамагаюць сваім блізкім. І гэта буйны поток, плынь буйная. Шмат якія праграмісты, кампаніі, якія сышлі з Беларусі, але частка праграмістаў засталася ў Беларусі, і гэта таксама адлюстроўваецца ў тым самым потоке. Гэта фізічна такі плынь у дачыненні нашых грамадзян, якія жывуць у Беларусі, працуюць з Беларусі, але па знешніх кантрактах. І менавіта вось гэтая плынь, яна і балансавала наш адмоўны знешні гандаль. І вось гэта лічба, якую вы сказалі, 40 мінус 26, гэта ўсяго 14 мільёнаў за месяц у плюсе. Мінулыя годы гэтая лічба была каля 100 мільёнаў. І я бы найперш Гэта акурат хваляваўся бы. такія лічбы з студзеня да сакавіка. Гэта малыя лічбы. І ведаеце, гэта прычына нагода, каб хвалявацца. Таму што раней гэтая лічба была вышэйшая, але вы нас-то памыліліся, але памыліліся ў такі цікавы бок. Вы іх назвалі статыстамі, а не статыстыкамі. І таму яны выконваюць гэту ролю статыстаў, якія толькі стаяць і назіраюць за тым, што адбываецца, ніяк не ўплываючы на гэты працэс.